Де ви убачили, каб я кагосьці уводзіў у зман? Мусі ваша асабістая сціпласць не дазваляе вам пісаць па-беларуску, ці можа вы пішаце па-беларуску? Вы можаце лічыць, што гэтая мова, якой пісаныя статуты і старакітайска або стараангельска, гэта ваша асабістая справа. Я, напрыклад, вам зачытаю на той мове, якую вы, мусіць, павінны разумець, бо жывеце на Беларусі, то слухайте. Так, в предисловии к латинскому изданию 1529 года Альбрехт Гаштольд, один из главнейших людей ВКГ того часу, писал, дословно, переведено с русского статута, язык которого варварский. На латыни было сие написано. А, кстати, сегодня гэтага Гаштольда, до речі, этнічнага літовіса, у нас представляють чуть ли не как великого белорусского государственного деятеля. Ну, добра, до речі. Яшчэ вам крыху пачытаю зноў на той мове, якую вы разумееце. Права кожнаму народу лежачага на русский язык приложена и русским же письмом усей статут уписана. Вялікага княства літоўскага, Кіева, Валыня, Падляша, землі рускае, прускае і іншых. А пісар земскі маюць по-руску літерами і словы рускімі все листы, выпісы і позвы пісаці, а не іншым языком і словы. Гэта ўсё са статутаў, паважаны. Людзей добрых, цнотлівых, годных у праве і пісьма рускага умеетных шляхтичов. Родичу великого княства письмо русское умеючему. Ну, бачите, дзе які зман, паважаны, усё гэта пісана пісьмом рускім, мовай рускай, якая была дзяржаўнай у вялікім княстве літоўскім, рускім і жамайцескім. Жамайцескім, дарэчы, а пасля ўжо Грунвальду, дзе наша літоўскае і рускае войска нанесла разом с союзным польским королевством поразу, как говорят немецким оккупантам. Вот такие вот пироги, уважаемые. А вы мне тут кажете старокитайский и старомолдавский.